2 гады хіміі за нібы абразу міліцыянтаў. Паведамленне аднаго з тэлеграм-каналу атрымаў былы кантрактнік унутраных войскаў Ягор Карапузаў. Панядзелак, 21 гадзіна, у студыі Кірыл Смяглікаў і ў скароце пра самае важнае выданне. Тихановская сустрэлася з прэзідэнтам Нямецчыны Штайнмаерам. Меры должны быть предприняты срочные, сильные, и я уверена, Германия меня услышала. Лукашенко обещает вакцину от ковид. Что мешало год назад начинать эту разработку и сегодня выходить на финальную стадию? Зноў трое затрыманых журналістаў. На жаль, беларускія ўлады трактуюць журналістаў як удзельнікаў, а часам нават яшчэ і больш жорстка абыходзяцца журналістамі. Святлана Тихановская наведала сёння Берлін і ўжо ўвечары выправілася ў Брусэль. Пра што і з кім размаўляла Тихановская ў Нямецчыне, ведае Аліна Коўшык, якая была на месцы падзеяў. Сёння другі дзень працоўнага візіту Святланы Тихановскай у Нямецчыну, які нацыянальная лідарка распачала сустрэчу з прадстаўнікамі евангелісцкай царквы, якія моцна дапамагаюць. Беларусі учора зарганізавалі экуменічную малітву за Беларусь у Берлінскім кафедральным саборы. У дадзены момант Святлана Тихановская сустракаецца з прэзідэнтам Бундестагу Вольфгангам Шойбле, а потым адмысловую экскурсію для Святланы правядзе віцэ-прэзідэнтка Бундестагу Клаўдыя Рут. Потым яе чакаюць больш працоўныя сустрэчы з прадстаўнікамі камісіяў па правах чалавека, а таксама прадстаўнікамі камісій замежных справаў. Вельмі насычаны дзень, працоўны, але, як казала Святлана Тихановская, галоўная мэта прыцягваць увагу да Беларусі і прывесці да таго, каб беззаконне ў нашай краіне спынілася. І тут роля Нямецчыны вельмі важная, бо гэта лідарка еўразвязу, і вельмі важна, каб яна казала гучным и больше рашучым голосом. Мы обсуждали многие вопросы, каким образом Германия может поучаствовать в помощи белорусскому сообществу в этой борьбе, в этой непростой борьбе. Прежде всего мы говорили о том, что ОБСЕ, на платформе которой мы предлагали столько раз режиму начать переговоры, что ОБСЕ должна принимать такое же активное участие в будущем Беларуси и в следующем году. Дальше мы говорили о нашей борьбе, естественно, о том, что Беларусь борется это не геополитическая борьба, это борьба внутри страны за нашу идентичность, за нашу независимость, за суверенитет нашей страны. Говорили про некие особные программы падтрымки, але самое важное про санкции. Каб Нямецчына працягнула то, что яны робяць на еўрапейскім узроўні, уводзіць санкции таргетаваныя, кропкавыя на фирмы и особы, звязаныя з Лукашенком. Потому что калі не будзе ізаляваны рэжым, Лукашенко не зможа працягваць свае рэпрэсіі, то, што ён робіць. Вельмі важна, каб не было беспакаранасці. У рэзідэнцыі федэральнага прэзідэнта Нямецчыны Святлана Тихановская падкінула подпіс у памятнай кнізе. Зрабіла гэта па-беларуску і ад імя усяго беларускага народа. Пасля Берліна Тихановская накіруецца ў Брусэль, дзе прыме ўдзел ва урачыстай цырымоніі ўручэння ўзнагароды Сахарова. Аліна Коўшык, Белсат, Берлін. Афіцыйна за дзень у Беларусі зарэгістравалі 1853 новых пацыента з каронавірусам. Але колькі дакладна памерла за дзень ад ковіда, чыноўнікі не паведамляюць. Тым часам Лукашенко заявіў, што беларускія навукоўцы могуць стварыць уласную вакцыну ад каронавіруса. Ярослав Стешык высвятляў акалічнасці. У другую хвалю пандэміі Александр Лукашенко ездзіць па медычных установах штотыдзень. Сёння ён наведаў 4-й клінічны шпіталь Менску. Жму вашу руку. Выздоровейте. Лукашенко зноўку здымаў маску і пальчаткі, каб пагладзіць цяжка хворых на ковід. Гэтую жанчыну здымалі на відэа, якое прэс-служба Лукашэнкі апублікавала пад назваю «Прэзідэнт-валанцёр». Она разговаривала со мной, не поняла с кем, да? Я буду тогда в больницу приходить чаще, чтобы здоровыми были. Ой, спасибо. Лекарам Лукашенко даў параду не ператрымліваць хворых у медычных установах і адпраўляць далечвацца дадому, бо афіцыйная
статыстыка выздараўлення ад ковіду вельмі добрая, а ложкаў для ўсіх можа і не хапіць. Палітыкі не мусяць умешвацца ў працу медыкаў, каментуе гэтыя заявы былы старшыня санітарна-эпидемичной службы Украины. Коронавирус является особо опасной инфекцией. Мы должны говорить о том, что медицинское учреждение выполняет некую функцию изоляции этих больных. То есть пациент должен покинуть учреждение здравоохранения, когда он не заразен. Таксама сёння Лукашенко заявіў, што беларускія навукоўцы могуць самі распрацаваць вакцыну ад каронавіруса і распачаць яе вытворчасць, бо, цытата, «гэтая зараза застанецца з намі назаўжды». Не болей больше. Мне сложно комментировать научный потенциал Беларуси в части возможности там синтеза иммунобиологических препаратов. Но, в принципе, если бы этот потенциал был, то что мешало год назад начинать эту разработку и сегодня выходить на финальную стадию? У бліжэйшы чацвер у адміністрацыі Лукашэнкі будуць вызначацца, ствараць самім прышчэпку ад каронавіруса, наладжваць у нас вытворчасць расійскай вакцыны «Спутник В» ці купляць яе ў Масквы. А вы гатовыя прышчапіцца ад каронавіруса прэпаратам беларускай ці расійскай вытворчасці? Я доверяю своим белорусским врачам, потому что у нас приезжают за границы делать операцию с той же самой Украины, с той же самой России. У нас все доступно. Спасибо нашему президенту. И не будет такой вакцины. Россия еще не изобрела вакцину, а вы хотите, чтобы Беларусь изобрела? Вакцину создают годами и проверяют, тестируют, чтобы она, самое главное, не приносила вред. Про российскую вакцину очень хороший репортаж есть у Пивоварова на канале «Редакция», когда он сделал эту вакцину, и когда сами же специалисты ему говорили, вы самоубийца. И человек потом сидел после этой же вакцины, как Эйсмонт, болел. Причем в достаточно тяжелой форме. Наши разработки, на базе чего мы их будем делать? На базе российских. А российское, если оно уже было плохо, сейчас мы испытываем их опять на себе. Теперь давайте беларускае испытаем на многострадальном нашем народе. Сапраўды, яшчэ ўвесну падчас абвастрэння стасункаў з Пуціным Лукашенко лаяў расійскую сістэму аховы здароўя і казаў, што там нават тэсты на коронавірус, цытата, «ні к чорту». А систему даже в постсоветских республиках, кроме нас, разрушили напрочь. Инфекционные больницы уничтожили, специалисты разъехались, микробиологов, вирусологов, эпидемиологов никто не готовил. Сёння ж расійскі фонд наўпроставых інвестыцыяў заявіў, што іх вакцына «Спутник В» показала эфектыўнасць на 91%, а супраць цяжкіх выпадкаў інфікавання коронавірусам усе 100. Ярослаў Стешык, Белсат. Ну а тым часам ціск на журналістаў не спыняецца. У нядзелю падчас маршу народнага абвінавачвання ў Менску затрымалі яшчэ 3 супрацоўнікаў СМІ. Цягам 3 дзён іх мусяць судзіць, аднак сёння працэсы не адбыліся. Агулам за 4 месяцы вулічных пратэстаў правы незалежных журналістаў парушаліся каля 500 разоў. З працягам тэмы Галіна Абакунчык. Сёння ў менскіх судах чакалі працэсаў над незалежнымі журналістамі Стасем Івашкевічам, Мікалаем Градзюшкам і Геннадзем Верацінскім. Іх затрымалі падчас нядзельнага вулічнага пратэсту марш народнага абвінавачання. Суды не адбыліся, а калегі і праз сотні не ведаюць пра лёс затрыманых. Так у Беларускай асацыяцыі журналістаў заклапочаны лёсам свайго калегі, фатографа Геннадзя Верацінскага. Увечары быў знойдзены ў спісах кастрычніцкага РУВД. РУВД на тэлефаванне не адказвала. У спісах тых, хто быў адпраўлены на акрэсце, на яго няма. Таму пакуль што мы не ведаем ні падставу затрымання, ні дзе ён зараз знаходзіцца, ні калі будзе суд, калі яго не вызвалілі. Яго тэлефон таксама не адказвае. За асвятленне маршу мудрасці 15 сотняў за кратамі адбывае наш калега-аператар Іван Куракевіч. А журналістка Белсату Любоў Лунёва з турмы на вуліцы Акрэсціна была дастаўлена ў шпіталь, дзе застаецца больш за тыдзень. Супраць 5 белсатаўцаў вядуцца крымінальныя справы. Напэўна, улады, як яны хочуць зрабіць зачыстку поўнай інфармацыйнай прасторы, але цяпер гэта мы ведаем, што гэта проста немагчыма. З дапамогай нашых гледачоў, чытачоў, слухачоў мы атрымліваем усю поўную інфармацыю. І за гэта ім вялікі дзякуй.
Ну а то, что мы назираем, то, что журналисты трапляют за краты, это можно расценить як ціск, як пагрозы, каб журналисты просто не выконывали свои профессийные обовязки. Амаль месяц за кратами утрымліваюць журналістку Белсату Кацярыну Андрееву і Дар'ю Чульцову за рэпартаж аб разробе мемарыялу памяці Романа Бондаренкі. Таксама журналістку порталу Тутбай Кацярыну Барысевіч за расследаванне забойства Романа Бондаренкі. Супраць усіх трох распачалі крымінальныя справы. Журналісткам пагражае до 3 гадоў зняволення. На жаль, беларускія ўлады трактуюць журналістаў як удзельнікаў, а часам нават яшчэ і больш жорстка абыходзяцца журналістамі. Калі б была магчымасць паразмаўляць з уладамі на ўсіх узроўнях, на ўсіх кулуарных, калі такія ёсць кантакты, заўсёды гучыць просьба, патрабаванне, зварот вызваліць нашых калег, бо журналісты не ўдзельнікі пратэсту. Яны просто рабілі сваю працу. Падчас і пасля прэзідэнцкіх выбараў Беларуская асацыяцыя журналістаў зафіксавала каля 500 выпадкаў парушэння правоў незалежных журналістаў. Перадусім гэта затрыманні, зняволенні і штрафы. Галіна Абакончык, Белсат. Працягваем аб'ектыў. Штопанядзелак людзі сталага веку збіраюцца ля сталічнага чырвонага касцёлу на маршы мудрасці. Сёння некалькі дзесяткаў пажылых грамадзянаў Беларусі адкрылі акцыю хараводам вакол елкі і воклічамі «Жыве Беларусь». Яны меркавалі паўтарыць традыцыйны шлях ад чырвонага касцёлу да плошчы Якуба Коласа. Аднак міліцыянты АМАП і ДАІ акружылі і заблакавалі удзельнікаў пратэставага маршу. Паводле відавочцаў адпусцілі толькі Ніну Багінскую ды Яна Грыба. Агулам, як паведамляюць крыніцы з тэлеграм-каналаў, затрымалі каля 80 пенсіянераў, палову з якіх адвезлі ў Ленінскае, палову Кастрычніцкае РУС. Пратэсты лакальныя, але ва ўсіх раёнах сталіцы і не толькі ў Менску. Гэтак цяпер выглядае традыцыйная нядзеля маршаў суседзяў. Хрысціна Чарняўская ведае, як самаарганізуюцца беларусы і на чым трымаецца феномен дваравых супольнасцяў. Першае знаёмства суседзяў паводле Ірыны ў ейным раёне адбылося яшчэ пры зборы подпісаў для вылучэння незалежных назіральнікаў на выбарчыя ўчасткі. Жыхары актыўна ўключыліся ў гэты працэс. 9 жніўня людзі разам выйшлі чакаць вынікаў выбараў. Все были готовы идти узнавать у нашей дорогой администрации, нашего районного исполнительного комитета, а вообще как так получилось, что члены комиссии не способны считать трехзначные числа. Вот. И тогда мы впервые собрались. В общем-то, можно сказать, ну, наверное, если микрорайон наш на карте поделить, ну, наверное, четверть микрорайона вот была задействована, но тогда нас ждал очень агрессивный отпор. ОМОН, гранаты. Затым агульнымі намаганнямі людзі запусцілі працэс для доказу фальсіфікацыі выбараў і адклікання мясцовых дэпутатаў. Паралельна з гэтым узяліся ўпрыгожваць свой раён, праводзіць лакальныя святы, канцэрты і лекцыі, а таксама арганізавалі дапамогу для суседзяў, якія патрапілі пад пераслед. Учителя, которых в школе прессовали, там, каких-то активных людей, которые занимались, например, инициативами с депутатами у нас сидели. Были бедолаги, которые по несколько раз сидели, которых с работы увольняли. Да, мы озвучивали как онлайн, так и офлайн эту проблему, людям собирали помощь. Дзякуючы асабістаму знаёмству і зносінам людзі выйшлі за рамкі пратэставага руху, аб'яднаўшыся ў пераадоленні побытавых пытанняў. Первые предлагали услуги счетчик воды поставить в квартире за большую сумму, чем он стоит. И об этом сразу написали в домовые чаты, дворовые, о том, что вот аккуратнее, есть такие-то ребятки, девчатки. Я там сам позвонила фирме, которую он назвал. Нет, они никого не отправляли, просто ходят. Фармаванне лакальных супольнасцяў – гэта натуральны вынік развіцця сацыяльных сетак і назапашанага досведу самаарганізацыі ды ўзаемадзеяння людзей падчас першай хвалі каронавіруснай пандэміі, адзначаюць сацыолагі. Аднак на фоне палітычнага крызісу гэты працэс набыў большыя маштабы. Мы, наконец, почувствовали себя вправе и теоретически возможным
управлять своим развитием и тем, как мы будем жить, и как будет устроена жизнь вокруг нас, начиная со своего подъезда, двора и дальше до масштабов страны, а с другой стороны, масштабами этого процесса и тем, что мы не в одиночку это делаем. Праўда, як прызнаюцца самі прадстаўнікі супольнасцяў, актыўнасць у дварах ухваляюць не ўсе суседзі. Часам справа даходзіць і да адкрытых канфліктаў. Таких очень много. Они срезают ленты с елок. Они вызывают милицию на нас, на наши действия, на наши организации, дворовые мероприятия. То есть, да, они кидают яйца с окон, они кидаются яблоками в нас. Они кричат на нас. І нягледзячы на перашкоды з боку сілавікоў і чыноўнікаў, людзі маюць намер у будучым развіваць супольнасці. У некаторых дварах суседзі падрыхтавалі планы для добраўпарадкавання і развіцця сваіх тэрыторыяў. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Ну а ўлады працягваюць змагацца з нацыянальнай бел-чырвона-белай сімволікай і гербам пагоні. Толькі за апошнія месяцы камунальнікі, сілавікі і шматлікія службы спрабавалі розныя спосабы барацьбы, нават выкалочвалі сцяг сякерай з лёду. Аднак пакуль марна і безвынікова. Чаму не атрымоўваецца? Адказ у матэрыяле Ігора Станкевіча. Палітык Уладзімір Шанцаў ідзе ў Магілёўскі гарвыканкам, каб падаць заявку на правядзенне масавага мерапрыемства. 26 снежня актывіст плануе вывесіць на сваім балконе бел-чырвона-белы сцяг. Один милицейский большой начальник в приступе уже отчаяния заявил о том, что вывешивание флагов бело-красно-белой расцветки, это буквально вот его слова, будут приравниваться в балконах, будут приравниваться к незаконным пикетам. Поэтому будем действовать по закону. Афіцыйныя ўлады даўно змагаліся з бел-чырвона-белай сімволікай. Барацьба абвастрылася, калі пасля выбараў беларускі пратэст набыў адпаведныя колеры. Каб пазбавіцца ад нацыянальнай сімволікі, у дварах і на балконах спачатку ўлады выкарыстоўвалі спецтэхніку. Месцамі ўжывалі вуды, лодкі. У верасні пачалася барацьба з бел-чырвона-белымі стужкамі, а ў лістападзе ахвярамі зацятай барацьбы сталі лаўкі, Эйфелева вежа і нават дрэва ў Дзяржынскім раёне. Камунальнікі спілавалі яго за сцяг і мемарыял Раману Бандарэнку. А гэта ўжо мемарыял паўстанцам Каліноўскага каля вёскі Крывошын Ляхавіцкага раёну. Яго апаганілі праз бел-чырвона-белую сімволіку. Деревья, на которых была нарисована БЧБ символика, просто так жестоко топорами пообрубали кору, замазали это все черной битумной краской, и памятник просто весь, его лицевую часть, где надпись, где написано «Вечная слава боротьбітам за свабоду», залили тоже бітумнай чорнай краской. Апошнім часам бел-чырвона-белую сімволіку пачалі высякаць нават у лёдзе. А нядаўна ўлада папярэдзіла. За сцягі на балконах грамадзянаў будуць не толькі штрафаваць, але і арыштоўваць, нібыта за парушэнне заканадаўства аб масавых мерапрыемствах. Магілёўскі актывіст Уладзімір Шанцаў упэўнены, выканкам не дасць дазволу на вывешванне сцяга. Важнейший итог вот того, что произошло за последние несколько месяцев, Беларусь окончательно стала бело-красно-белой. Поэтому вот они и шевелятся, находят какие-то способы, отчаянно выкручиваются. Но это уже последние судороги, мне кажется. Толькі ў Менску за вывешванне сцягоў скіравалі ў суды больш за 20 адміністратыўных пратаколаў. Ігор Станкевіч, Белсад. Ну а сучасныя праблемы патрабуюць сучасных рашэнняў. Набліжаецца каталіцкае раство, і мільёны дзяцей па ўсім свеце чакаюць сустрэчы з Санта-Клаусам. Падчас пандэміі стварыць гэта цяжка. Таму кампанія Storyfile распрацавала лічбавую платформу, каб кожны жадаючы змог звярнуцца да Санты онлайн, задаць пытанні і атрымаць на іх адказы. Падрабязней распавядзе Надзея Бельская. Сёлета перад Санта-Клаусамі ўсяго свету стаіць асаблівая задача не толькі даставіць падарункі, але зрабіць гэта выконваючы ўсе антыковідныя захады бяспекі. Сярод такіх сустрэчы з дзецьмі онлайн. Таму ў брытанскім Лондане адкрылі курсы, дзе кожны Санта зможа хутка навучыцца камунікацыі праз лічбавую платформу Storyfile. Welcome to the Ministry of Fun Santa School 2020! We have to accept that Christmas is going to be a bit different. Мае адчуванні гэтага года такія. Мы мусім прыняць, што гэтыя каляды дадуцца нам цяжка.
Таму мы і стварылі праграму Santa HQ. Я не думаю, што гэты фармат горшы за звычайна, бо сёння дзеці праводзяць шмат часу за айпэдамі, размаўляюць з сябрамі праз смартфоны. Таму і онлайн-сустрэча з Санта-Клаусам мае ўспрымацца як нешта звычайнае. Што ты рабіў улетку? У мяне ёсць хобі, можаш сабе ўявіць. Гэта язда на роліках. Амерыканская кампанія Storyfile распрацавала штучны інтэлект, які адказвае на тыя пытанні, што дзеці дасылаюць Санту. Кожны можа зарэгістравацца на адмысловым сайце і напісаць каляднаму дзеду. Дзеці па ўсёй краіне і ўсім свеце не змогуць пасядзець на каленях у Санты, пагаварыць з ім, запытацца пра нешта. Гэтыя каляды будуць іншыя. Таму я сказала, як нам узбадзёрыць Санту, як мы можам дапамагчы, акрамя Storyfile. Сёння ў Брытаніі амаль што 2 мільёны інфікаваных, таму, па-першае, гэта пытанне ўласнай бяспекі, па-другое, магчымасць дапамагчы дзецям перанесці сітуацыю эмацыйна лягчэй з дапамогаю звычайных для іх рэчаў. Уся гэтая канцэпцыя дзівосная. Што можа быць лепей для дзіцяці ў такі перыяд, чым паразмаўляць з Сантам, не выходзячы з дому? Надзея Бельская, Белсат. Больш інфармацыі чытайце ў нашым тэлеграм-канале. Гэта пакуль адносна надзейны спосаб данесці навіны і не быць заблакаваным у Беларусі. Чаму не існуе ўраду ў выгнанні і як Святлана Ціханаўская рэагуе на абвінавачванне ў тым, што яна праект Крамля? Пра гэта ды іншае ў праграме «Размова» распавядзе дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Ну а ў студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.